30 чалавек выкуіравалі ў бабрускім снатуры-за пажаром. узграннен адбылося на першым паверсе дзевядуць рамонт. На прыбыцця выратавальнікаў персанал снатуры эвукаіраваў людзей. Нхто не пацярпеў.пеыялісты мяркуюць, што уззгаранне магло адбыццаза няасцярожнага абыходжання з агнём шлоўскім раёне гарэў прыватны жылы дом. У ім спрацаваў пажар наавяшальнік і разбудзіў гаспадарам, той змог самастойна пакінуць будынак. Згодна пап пярэдняй фармацыі пажар мог узнікнуць за порашэнне правіл эксплуатацыі электраасетак.